Ребус малянятам. Вітаю, сябры! А давайте возьмем насенне сланечніка, гарбуза, аўсяныя шматкі, арэшкі без солі і пойдзем у гарадскі парк. Каму спадабаецца гэты пачастунак? Птушкам, правільна, пазнаёмімся з імі, паздымаем і пачастуем. А як вернемся, зможам ужо правільна размаляваць нашыя новыя карткі-размалёўкі. Спампуйце іх пад гэтым відэа. О, яшчэ нават не зайшлі ў парк, а тут уже столькі птушак. Як гучна буркочуць. Гэтая птушка называецца голуб. Здымем. Гу-гу-гу, гу-гу-гу. А які ў яго прыгожы зялёна-фіялетавы шалік. Галубоў мы кожны дзень бачым у горадзе. Пойдзем у парк. А гэта што за чароўныя кусты? Самі спяваюць. А, гэта верабей. А ў кустах, пэўна, вся чарада вераб'ёў хаваецца. Чык-чык-чырык, чык-чык-чырык. Такі маленькі, кругленькі і скача бясконца. Пойдзем далей. Глядзіце, якая вялікая птушка. Гэта варона. Як важна ходзіць. Гучна каркае. Кар, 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 кар. Яна нешта шукае ў сметніцы. Для вароны гэта сапраўдная скарбонка. Нешта ажно сама адкрыла. Якая разумная. Пойдзем далей. О, а гэта хто скача па галінцы ўніз галавой? І такі ў яе жоўты жывоцік. Гэта сініца. Ці-ці-та, ці-ці-та, ці-ці-та. А, тут якраз і кармушка. Давайте пакінем у ёй наш пачастунак. Смачна есці, сінічка. А мы пойдзем далей. А гэта што за птушка бегае па траве і зусім не скача? А які кропачкі ў яе, нібы зорачкі. Гэта шпак. Ого, як спявае, такое не паўтарыць за ім, бо ён добра пераймае чужыя гукі, птушак, жаб, дзівосны шпак. Ой, а хто гэта так трашчыць? Ча-ча-ча-ча-ча! Ча-ча-ча-ча-ча! Гэта сарока. Паглядзіце, які ў яе доўгі хвост. Ён нават даўжэйшы за яе цела. О, здаецца, сарока знайшла нейкі фанцік. Яна любіць такія бліскучыя рэчы. А мы ўжо й да сажалкі дайшлі. А хто тут плавае? Як яны смешна ныраюць хвосцікам угару. А які ў іх лапкі з перапонкамі спецыяльныя плавальныя, а дзюбы пляскатыя. Гэта качкі. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, кра-кра-кра. Як цудоўна мы пагулялі ў парку. Зараз мы ўсіх птушак размалюем правільна, бо мы іх знялі на камеру. Так, пашукаем качку з пляскатай дзюбай і плавальнымі лапкамі. Вось яна. Пачытаем, што напісана. Кач. Ка. Качка. Правільна. Размалюем яе цела. Цалкам карычнева-рудое ў дробную плямку. І толькі на крыле ёсць сіняя палосачка. Паслухаем яшчэ раз, як кракае. Кра-кра-кра. Кра-кра-кра. Смешна. Наступную мы здымалі. Ча-ча-ча-ча-ча. Так, хто гэта так трашчыць? Шукаем доўгі хвост. Вось птушка з доўгім хвастом. Называецца сарока. Сарока. Размалюем. Спінка і галава ў сарокі вугальна-чорныя, а бакі белыя. Таму нават і размалёўваць не будзем. Наступная птушка. О, гэта ж птушка, што пераймае ўсіх галасы. І ўся ў крапінкі зорачкі. Шукаем. Вось яна. Называецца шпак. Цудоўная птушка. Уся цёмненькая, а крапінкі беленькія, жоўценькая дзюбка. Далей. Памятаю, ці-ці-та, ці-ці-та, ці-ці-та. Як нам яе знайсці ў размалёўцы? У яе ёсць чорная шапачка, белыя шчочкі і чорная палосачка на жывоціку. Знайшлі! Называецца яна сініца, сініца. У яе жоўты жывоцік, а на крыльцы ёсць зялёненькія пёркі. Наступная птушка. Во як каркае. Кар, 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 кар. Так, шукаем птушку з вялікай тоўстай дзюбай. Вось гэта ва-ро-на. Варона. Цела і лапкі шэрыя, а крылы, хвост і галава чорныя. Чык-чык-чырык, чык-чык-чырык. Шукаем маленькую кругленькую птушечку з гальштукам. Вось яна, называецца верабей, верабей. Размалюем галаву, спінку і крыло цёмна-карычневым, а жывоцік святлейшы. І засталася ў нас птушка з дзвюма палосачкамі на крыле. Голуб, голуб. Як голуб кажа? Гу-гу-гу, гу-гу-гу. У яго прыгожая зялёна-фіялетавая шыя, а цела шэрае. Выдатна, якія мы малайцы! Во колькі птушак мы ўжо ведаем. Голуб, верабей, варона, сініца, шпак, сарока, качка. А гэта значыць, што мы гатовыя гуляць з малянятамі. О, маляняты з чароўнымі пэнзлікамі і з фарбай. Б з чорным колерам, а У з белым. Абрыс нейкай птушкі, і які ў яе доўгі хвост. Ча-ча-ча-ча-ча. Ча-ча-ча-ча-ча. Хто так гаворыць? Сарока! Правільна, мы адгадалі! Што далей? У малянят шэры і карычневы колеры. Птушачка маленькая, кругленькая, з чорным гальштучкам. Чык-чык-чырык, чык-чык-чырык. Гэта верабей! Ура! Сапраўды верабей! Лапкі з перапонкамі і пляскатая дзюбка. У малянят карычневая і сіняя фарбы. Гэта Кра-кра-кра. Кра-кра-кра. качка! Правільна, адгадалі! Так, глядзіце, у птушкі ўжо ёсць жоўты жывоцік, а ў малянят зялёная і чорная фарбы. Ці-ці-та, ці-ці-та, ці-ці-та. Так прыгожа спявае сініца. Так, сініца, выдатна. Хто наступны? О, птушка з вялікай дзюбай, а колеры чорны і шэры. Кар, кар. Хто так гаворыць? Варона. Правільна, ура! О, які прыгожы колер у Б пераліваецца зялёна-фіялетавым, а другі колер шэры. У гэтай птушкі дзве палосачкі на крыле і шалік на шыі. Гу-гу-гу. Гэта голуб. Правільна, ура! А, птушка ўся ў крапінку, дзюбка жоўтая, а колеры чорны і белы. О, гэта ж тая птушка, што можа спяваць любым голасам. Гэта шпак! Цудоўна! Мы ўсё адгадалі! Вы проста малайцы! Выдатная гульня! Маляняты такія шчаслівыя! Ажно начаравалі для вас святочны птушыны хор! Бэйбус малянятам.